Альжбета Кеда. Здымак. Апавяданне. Яна магла бясконца ўглядацца у твары, вочы гэтых незвычайна прыгожых маладых людзей. Двое мужчынаў і адна дзяўчына. І тады, калі атрымала гэты водгук з далёкае, даваеннае пары, і пазней, калі ўжо ведала, як пераблытаў лёс іхнія шляхі, як перакруціў, пераплёў, завязаўшы вузел, каб ураз жа яго і рассекчы. Яна не проста глядзела, а імкнулася дайсці, пра што яны думаюць зараз, што было перад тым, калі фотограф выхапіў гэтае імгненне, і што было пасля, хто падаў ёй руку, хто і што сказаў ёй, адзінай паненцы між гэтых прыгожых хлопцаў. Цікавілі звычайныя жаночыя пытанні. Якога колеру яе цёмная сукенка з белым карункавым каўнерыкам, што быў заколаты пасярэдзіне брошкай з пярлінавымі вочкамі. І завушніцы таксама з пярлінкамі. Хто так прыгожа уклаў каронаю вакол галоўкі яе шыкоўныя валасы, якія туфлікі на яе ножках. Ад самага пачатку дакладна ведала толькі імя жанчыны – Елена. Была тая стрыечнай бабулінай сястрой аднакласніцы, ад якое і атрымала здымак. Ты збіраеш даўняе, відаць, табе будзе цікава. Яшчэ як цікава. Здымкаў тае пары у яе шчонаве лічаныя, дзясятка не набярэцца. А тут такі якасны, выразны, зроблены не іначай прафесіяналам. Дзе зроблены? Ніякага надпісу, ні рамачкі, ці хоць якога знаку нямашака. Надпрозвішча аднакласніца не назвала, бо сваячка бабулі была пакудзелі. То і згубілася яно у той даўняй кудзелі, заблытаўшыся. Сям'я Елены з'ехала ў сярэдзіне 30-х гадоў недзе пад Баранавічы, дзе бацька служыў аканомам у пана. Яна тады ўжо не ў Шчонаве жыла, замуж кудысьці выйшаўшы. Гэта было ўсё, пра што даведалася. Аднакласніцы хапала таго, што імя бабулі і дзеда памятала. Глыбейшае яе не цікавіла. З 5 заўсёды надзейных крыніцаў шчонаўскіх доўгажыхарак толькі апошняя, цётка Волька Харанджукова, да якой даехала ў Наварадак, пазнала, хто справа ля Елены. Дык гэта ж яе мужык, Костусь Сасімовічаў. О, яго то я добра памятаю. Хоць малая тады была, бо ён да мае старэйшыя сястры спачатку заляцаўся. Спадзяваліся бацькі, што замуж возьме. А той, як Гэлю угледзеў, то на Агату нашу і не глянуў болей. Надта харошая тая Гэля была, шмат хто на яе заглядаўся. Сасімовічы прыязджалі на Спаса да сваякоў у Шчонава. На гулянні Костусь яе і ўпадабаў. А ішоў то да Агаты. Адразу згадала шекспіраўскі сюжэт па-шчонаўску. Рамеа забывае Разаліну, угледзеўшы Джульетту. Даведалася, што сям'я Елены жыла ў сядзібе на ўскрайку Захомаў, недалёка ад Шчонаўскага лесу. Бацька яе па-халінскі
і ў тутэйшага пана Ждана аканомам працаваў. Замуж за Костуся пайшла у фальварак за Цырынам, а ўдавеўшы, адна ўсё жыццё пражыла з сынам. Той быў ажаніўся, развёўся, сын у яго быў. Не ведала цётка Волька, дзе той сын Гэлін унук, бо радні блізкая ў нашых ваколіцах не засталося. Згубіўся след. Хто думаў тады, як Агату Костусь пакінуў, што на добрае гэта выйдзе? Бо забілі Костуся на вайне, а яе мужика над не паранілі, хоць таксама на вайну быў узяты. Вось жа, адзін з мужчынаў на здымку, той, што справа, Канстанцін Адамавіч Сасімовіч, муж Гелены, загінуў ва ўсходняй Прусіі 25 кастрычніка 1944 года. Адкуль такія дакладныя звесткі? З кнігі «Памяць» іхняга раёна. Падавалася б, дастаткова даведалася, каб адкласці гэты здымак, супакоіцца і пакінуць у спакоі тых, каго ўжо даўно няма. Але спакою не было. Ёй чамусьці вельмі хацелася ведаць, хто быў трэці, што звязвала гэтых людзей. Але ніхто са старэйшага пакалення таго маладога хлопца не прызнаў. Ужо і надзею страціла. На сваёй стужцы яшчэ раней стварыла суполку з даўнейшага. Многія туды заглядвалі, знаёмыя і незнаёмыя. Выкладвала здымкі. Каб лепей было зразумела, хто ёсць хто, падпісывала не толькі прозвішчы, імёны, але і мянушкі. Вельмі любіла яна шчонаўскія мянушкі. Па-рознаму яны гучалі. То ласкава, леснічок, чорненькі, то грубавата, корч, то са смяшынкай, чубко, то ганарова, ахвіцэр, пасэсар, барын. Апошняя мянушка якраз і дапамагла разгадаць, хто трэці на здымку. Як аказалася, зусім не того чалавека за барына раней прымала. На 3 здымках той быў. Ды вось адгукнуўся аднойчы незнаёмы мужчына. Вы часам згадваеце мянушку майго дзеда Міхася, барын. Ведаю, што так нас называлі, ад бабулі пра гэта чуў. Але гэта не той чалавек, якога вы пазначаеце. Той, мой дзед, іншы, на вашым здымку таксама ёсць. Мяне гонар яго Міхасём назвалі. Праўда, на радню бацькаву я не падобны, па маме я. І пазначае. Каго б вы думалі? Тога трэцяга мужчыну з ейнага здымка, што поруч з Геленай. Гэта было так неспадзявана. З маладзейшага пакалення мала хто мянушкі шчонаўскія ведае, мала хто і здымкі даўнейшыя мае. Таму гэта падалося ёй праўдзівым цудам. Знайшоўся згублены для шчонаўскай грамады чалавек усяго з 3-го пакалення. Так параскіданыя яе шчонаўцы па свеце. І знайшоўся не дзесьці за марамі і акіянамі, а ў не такім і далёкім Санкт-Петербургу. Каранямі сваімі цікавіцца, здымкі беражэ. Праўда, да Шчонава ні разу так і не даехаў. Даслаў ён здымкі сваіх дзядулі. Так, гэта той, трэці, бабулі. І бабуля ягоная, жонка Міхася барына Аксіння, з Геленаю знаёмая была.
сябравалі, на вяселлі іхнім са сваім мужам будучым пазнаёмілася. Перад вайной пабраліся. Таксама, як і Гелена, мужа страціўшы, разам з сынам жыццё пражыла. На старасці забраў ён яе ў Санкт-Пецярбург. Адтуль з Геленаю стэлефаноўваліся часам, перапісваліся. Здымкі адна адной дасылалі. Сыноў сваіх, унукаў. І тыя здымкі ён даслаў таксама. Там яна і ўгледзела тое, што не давала ёй спакою. Папрасіла спадара Міхася звесці яе з унукам Гелены, адрас даць, бо не прызнаваў той з сацыяльныя сеткі. Напісаў яму, дазволу папрасіў, даслаў адрас. Яна сустрэлася з Кастусём Сасімовічам, унукам Гелены і Кастуся, мінулым летам у Райцы, недалёкім ад Шчонава мястэчку, на Спаса, парафіяльным свяце. Не тое, што баялася гэтая сустрэчы. Не, проста не ведала, ці можна яму паведаміць пра іх сямейную таямніцу, якая адкрылася ёй, чужой кабеце, праз столькі гадоў. На пачатку яны абодва, унук Сасімовіча і унук барына, прыехаць меркавалі. Але і гэтым разам даехаць на радзіму бацькоў апошняму не выпала. Калі яна хвалявалася і мусіла нешта хаваць, то гаварыла шмат, адводзячы ад галоўнага, адцягваючы час. Так і гэтым разам. Расказвала пра сваю кнігу, пра ягоных сваякоў, блізкіх і далёкіх, сувязі з якімі ён не меў, пра даўняе Шчонава і самотнія цяперашнія вёскі. Пасля свята яны збіраліся туды паехаць. Вырашыла, што скажа яму, калі ўсё ж асмеліцца, там, па дарозе. Глядзела ў ягоныя вочы, высокі, адкрыты твар, хвалістыя валасы, і бачыла ў ім таго іншага, што не вярнуўся з вайны. Баялася загаварыцца і назваць яго Міхасём. Было ніякавата. Мужчына, а яны ж так любяць, каб слухалі іх. Не надта імкнуўся падтрымаць размову. У нейкі момант ёй падалося, ён ведае, што яна хавае. Такім праніклівым быў ягоны пагляд. Яна змоўкла. Хочаце ведаць, што сказала мне бабуля Гелена перад смерцю? Пытанне прагучала вельмі нечакана. Яна ж яшчэ нічога пра іх не сказала. Баялася загаварыць пра Гелену, Кастуся, Міхася. Ён разумеў, што пытаць пра гэта было лішнім, быццам выпрабоўваў яе. Вы ж хочаце назваць мяне Міхасём? Гэта ўжо было вельмі дзіўна. Ён што, чытае яе думкі? Гаварыць пачаў не так, як яна. Без хвалявання, стрымана. Бабуля глядзела на мяне вельмі уважліва. Прыблізна, як вы зараз. А яшчэ з такой любоўю і пяшчотай, як на мяне, не глядзеў ніхто і ніколі. Прамовіла: Міхасю. Калі я памкнуўся пратэставаць, думаючы, што яна трызніць, бо я ж яе ўнук, Кастусь, яна сказала: ты ўнук Міхася барына. І пачала гаварыць хутка, як вы зараз, пра Міхася,
якога кахала ўсё жыццё, пра тое, што толькі з ім звязвала свае надзеі на замужжа, шчасце. А сябра ягоны, Кастусь, так яе ўпадабаў, што сватоў той жа восенню прыслаў. І бацькі адразу пагадзіліся. Багаты быў, фальварак меў, ды і хлопец прыгожы, добры, нічога не скажаш. Яна і не сказала нічога. Хто б яе слухаў? Бацькі вырашалі. За гонар ім было мець такога зяця. Расказвала, як пабегла вечарам пасля таго сватання на спатканне да Міхася, як рвалася на часткі яе сэрца, як ён суцяшаў яе, і як сталася. Як страшна было ёй сказаць Кастусю пра той смяротны грэх. Ды ўсё ж сказала, ведаючы, што добры ён, не пракляне, не выдасць яе на ганьбу, што мо адмовіцца ад шлюбу. Не адмовіўся. Доўга маўчаў, сказаў, што даруе, бо кахае, але запатрабаваў ад яе клятвы, што будзе вернай яму ўсё жыццё. Стрымала клятву. Ні за кога не выйшла, маладою удавою застаўшыся. Засталася вернай свайму Кастусю. І Міхасю вернай засталася. І ты, унучак, даруй. Гэта былі апошнія яе словы. Новы знаёмы змоўк на хвіліну, спытаў: вы дзеля гэтага прасілі мяне прыехаць? Ну, і каб нас пра здымак распытаць, сказала няўпэўнена. Гэты? Ён дастаў з свайго кейса канверт, у які быў укладзены той жа здымак, у які яна бясконца ўглядалася. Яе ўжо нішто не здзіўляла. На Спаса гэты здымак быў зроблены, калі Кастусь упершыню маю бабулю угледзеў. Фотографа з Наваградка запрашалі, у школе здымкі рабіў. Ну, ведаеце, якога колеру была сукенка пані Гелены? Задумаўся. Не памятаю, каб бабуля пра гэта казала. Тады ж перад смерцю здымак гэты мне аддала. Казала, што вельмі няёмка ёй было сядзець між імі. Бачыла, што Кастусь захапіўся ёю. Міхась іх і пазнаёміў. Яны вырашылі пайсці да Шчонава пешшу, шляхам, якім хадзілі Гелена, Міхась, а таксама яе бабуля Волька і той, каго бабуля Волька кахала, ды за каго замуж не выйшла. А хто той, каго яна як барына ўспрымала? Ніхто ўжо, пэўна, не падкажа.